Волею лёсу мяне занесла ў цудоўны горад Страсбург. Паколькі гэта надзвычай прыгожы і файны горад, я вырашыў падзяліцца з вамі сваімі ўражаннямі і распавесці трохі ягоную гісторыю. Таксама наведаць ягоныя славутасці. У Страсбург я прыехаў на сусветны форум за дэмакратыю. Фактычна гэта выпускны усходнееўрапейскай школы палітычных даследаванняў, якая дзейнічае ў Беларусі і ў якой можа прыняць удзел кожны актыўны і разумны беларус. Кожны год яны абвяшчаюць набор, туды досыць высокі конкурс. Я сам патрапіў толькі з другога ці трэцяга разу, калі не памыляюся, але сапраўды гэта таго варта. Мы жывем непадалёку ад вось гэтага будынка, які выглядае як нейкі спартыўны стадыён. Насамрэч гэта шкляны навес, які зрабілі над старым і галоўным ужо зараз вакзалам Страсбурга. Насамрэч старым ён падаецца нам па мерках Страсбурга, яму там 100 з чымсьці год, гэта яшчэ не ўзрост, ёсць будынкі, которым просто стагоддзі. Ну вось так это выглядае все знутры. Зрабілі гэта ў 2006-2007 годах, калі сюды правялі хуткасныя цягнікі французскія ТЖВ і значна паскорылі час перасоўвання паміж сталіцай і іншымі рэгіёнамі Францыі са Страсбургам. Людзі з'явіліся ў ваколіцах Страсбурга яшчэ са старадаўніх часоў. Тут ёсць знаходкі археолагаў, якія датуюцца яшчэ каменным векам. Першыя сталыя паселішчы фіксуюцца тут ужо у бронзавы век, прыкладна з 1300 года. Тут людзі ўжо рэгулярна жывуць. А гэта прыкладна той час, калі паводле легендаў і паданняў старажытнай Грэцыі вялася Траянская вайна. У 3 стагоддзі да нашай эры сюды прыходзіць частка кельтаў, а на мяжы нашай эры сюды пачынаюць прыносіць цывілізацыю вельмі часта крывавым шляхам рымляне. Яны будуюць тут вайсковы лагер. З канца 1 стагоддзя нашай эры тут базуецца 8-й легіён на рэгулярнай аснове. І, магчыма, прысутнасць рымлян дадала менавіта той імпульс да развіцця гэтага горада, які ён захоўвае да сёння. Варта адзначыць, што за рымлянамі гэты горад называўся Аргентарат. Па адной з версій у гонар адной з кельцкіх багінь. Па іншай, якая выглядае больш верагоднай, гэта адбылося дзякуючы назве крэпасць каля вусця ракі. Але як гэта часта бывае з рознымі імперыямі, паступова рымская пачынае распадацца, у тым ліку і пад націскам варвараў. У 4 стагоддзі адной з галоўных пагрозаў становяцца германскія плямёны, у прыватнасці іх вялізнае аб'яднанне пад назвай алеманы. У 357 годзе адбываецца вялікая бітва, у якой рымляне перамагаюць алеманаў, бітва пры Аргентараце, тут непадалёк. Але тым не менш, менавіта алеманскія плямёны будуць дыктаваць тут правілы і надалей. Праз стагоддзі яны стануць рэгулярнымі насельнікамі гэтага горада, і ён атрымае сваю сучасную назву Страсенбург, то бок фактычна крэпасць на раздарожжы. Вось бачым ужо першы надзвычай прыгожы храм. Іх вялізная колькасць у Страсбурзе, фактычна ў кожным двары гістарычнага цэнтра горада яны ёсць. Гэта храм Святога Пятра. Дарэчы, пра немцаў яшчэ пару словаў. Горад Страсбург большую частку сваёй гісторыі быў рэальна нямецкім горадам, і толькі не зусім нядаўна фактычна стаў цалкам французскім. У Страсбурзе заўжды быў свой асобны дыялект, які вельмі падобны на швабскі. Так сталася, што я ў дзяцінстве трохі пажыў у суседняй федэратыўнай зямлі Баден-Вюртэмберг у Нямецчыне, дзе таксама размаўляюць па-швабску, таму для мяне гэта ўсё не зусім чужыя мясціны. Mir schwätzt Schwäbisch und möge kein Ausländer. Aber wenn du ein normaler Typ bist, dann tun mir dir nichts. Вось, дарэчы, вуліца 22 лістапада. Гэта памятная дата для сучасных насельнікаў гэтага горада. Справа ў тым, што пасля Першай сусветнай вайны, на працягу якой Страсбург быў пад кіраўніцтвам немцаў, вайна ўжо сканчалася, пачалося знакамітае паўстанне маракоў у нямецкім Кіле, і мясцовыя дзеячы сабраліся і абвесцілі тут Эльзасскую Савецкую Рэспубліку. Праіснавала яна, праўда, толькі з 10 па 22 лістапада. За гэты час мясцовыя саветы стварылі вялікую колькасць камітэтаў, абвесцілі аб скасаванні ўсіх чыноў і знакаў адрозненняў паміж людзьмі. Все сталі абсалютова роўныя, заявілі аб сваім інтэрнацыяналізме. Але тым не менш, занепакоеныя французы хутка ўвялі сюды войскі і досыць мірна
былі вымушаныя гэтыя саветы перадаць сваю ўладу. Дарэчы, у гэтай Эльзаскай савецкай рэспублікі быў вельмі цікавы флаг. Наогул гістарычны цэнтр Страсбурга знаходзіцца на вялікім востраве, так званым, які атачае і мясцовая рэчка, і розныя каналы, якія былі створаны ўжо людзьмі. У ім жывуць каля 280 тысяч чалавек, гэта прыкладна нешта сярэдняе паміж Бабруйскам і Брэстам. І, дарэчы, што да транспарта, вялізная колькасць ровараў заўжды ў горадзе, вельмі клапоцяцца кіраўнікі горада аб развіцці роварнага руху, і нават на самых маленькіх вулачках часта можна сустрэць роварныя сцяжынкі адмысловыя. Мяне захапляе яшчэ і дарожнае пакрыццё, усё заўжды робіцца на стагоддзі з каменяў самага рознага тыпу. Все выглядае вельмі густоўна і сапраўды трымаецца потым стагоддзі. Яшчэ варта адзначыць тое, што ў горадзе фактычна ёсць пэўны дызайн-код. Мы бачым, што усе крамы вельмі стылёвыя вывескі маюць, усё досыць гарманічна выглядае, ніхто не бахае сабе тут вялізныя пластыкавыя навесы, ніхто на вітрынах не прыляпляе ніякіх налепак вялізных, кшталту набываеце толькі ў нас. Дзякуючы гэтаму горад выглядае вельмі прыгожа, не засмечана, як, напрыклад, гэта бывае у іншых гарадах і ў тым ліку і Гомелі. З 362 года па 1262 гэтым горадам кіравалі епіскапы, а з 10 стагоддзя ён становіцца часткай свяшчэннай рымскай імперыі нямецкай нацыі. Каля 1200 года знакаміты нямецкі паэт сярэднявечча Готфрід Страсбургі піша менавіта тут сваю версію Трыстана і Ізольды, альбо, як яна часам вядомая ў старабеларускіх перакладах, Трышчана і Ізоты. Менавіта гэты твор, напісаны паводле розных міфаў і паданняў, лёг у аснову знакамітага твора Вагнера. Вось мы выйшлі на плошчу Жана Баптыста Клібера. Гэта знакаміты французскі маршал і вайсковы інжынер 18 стагоддзя. Урна з ягоным прахам зараз пакоіцца пад помнікам яму. У сярэднявеччы гэта месца называлася Парфюсерпляц, што ў перакладзе нямецкай азначала плошча басаножнікаў. Справа ў тым, што тут быў манастыр францысканцаў. Зараз гэта вельмі прыгожае месца. У прыватнасці трэба адзначыць яшчэ, што з 1570 года тут рэгулярна пачалі праводзіць Christkindlesmarkt, то бок кірмаш на раство. І наогул гэты кірмаш і дагэтуль працягваецца, ён дзейнічае і лічыцца адным з самых прыгожых, самых вартых наведвання ў Еўропе. Ужо ў 1348 годзе Страсбург наведвае чорная смерць. Чума прыходзіць у Еўропу, вельмі хутка дабіраецца да гэтага цудоўнага горада. Людзі пачынаюць хварэць, паміраць. І гэта прыводзіць да вельмі трагічных наступстваў. Безумоўна, трэба было хутка знайсці вінаватых у гэтым. Імі сталі габрэі. І тут адбыўся адзін з самых вялікіх пагромаў у дамадэрнай гісторыі Еўропы. Каля 1000 габрэяў вывелі за горад і спалілі, а іншых прымусілі прыняць хрост і выселіцца за межы горада. Прынялі таксама вельмі жорсткія законы адносна габрэяў і надалей, і да канца 18 стагоддзя, напрыклад, дзейнічала каменданцкая гадзіна. Ім было забаронена знаходзіцца ў горадзе пасля 10 гадзін. Аб гэтым адмыслова гучаў звон. Ну і плюс, канешне, ім трэба было яшчэ падатак адмысловы дарожны плаціць, калі яны хацелі наведаць горад. Так, тут у нас знаходзяцца розныя плакаты, гісторыя Страсбурга, розныя мапы, планы па ягоным пераўладкаванні гістарычныя. Важна тут яшчэ тое, што я, канешне, сёння толькі гістарычны цэнтр паспею паказаць, але на ўскраінах ёсць яшчэ шмат цікавага. У прыватнасці французы шмат эксперыментавалі з сацыяльным жыллём, будавалі, як і ў Савецкім Саюзе, вось такія вось розныя мікрараёны. І, канешне, цікава было б яшчэ і гэта ўсё паглядзець. Мне падабаецца ў Страсбурзе гэта тое, што куды б вы не зазірнулі, заўжды будуць нейкія гістарычныя будынкі, вялізная колькасць храмаў. Вось, напрыклад, зайшлі ў нейкі бакавы праход, і тут у нас царква вялізная, прыгожая. Насамрэч, гэта досыць новы храм, яму 100 з чымсьці гадоў. Пратэстанцкі храм Темпль ля Нёв, бок новы храм.
Коли ласка, такая прыгажосць у двары. Што ў нас там ад гарадской хронікі? У 1415 годзе тут пачынае дзейнічаць папяровы млын. Я прыгадваю, гэта не проста так. Справа ў тым, што тут пэўны час жыў Иоганн Гутенберг, вынаходнік друкарскага станка. Кажуць, што менавіта ў Страсбурзе ён прыдумаў канструкцыю менавіта перанаснога друкарскага станка, і ягоныя вучні дзейнічалі тут і надалей. З 1605 года тут пачынае на нямецкай мове выходзіць і першая рэгіянальная газета. У 1518 годзе тут адбываецца просто чумавая гісторыя. Справа ў тым, што летам гэтага года шмат гараджанаў раптам пачынае наўпрост танчыць да ўпаду. Яны робяць гэта няспынна, не могуць самі кантраляваць свае рухі, і шмат хто з іх памірае проста ад таго, што яны надзвычай стомленыя. На пачатку гарадскія ўлады нават гэтаму садзейнічалі, яны будавалі падмосткі, яны думалі, што гэта людзі трохі звар'яцелі, трэба даць ім адтанчыць сваё, але потым бачылі, што каля 400 чалавек загінула. Навукоўцы на сённяшні дзень мяркуюць, што гэта было выклікана тым, што на жыце выраслі грыбы спарынні, і менавіта яна прыводзіць да такіх злосных наступстваў. Кажуць аб тым, што знакамітая справа салемскіх вядзьмарак у Амерыцы была выклікана таксама менавіта гэтай з'явай. Далей у нас традыцыйна былі вельмі актыўнымі тут пратэстанты. Горад 100 з чымсьці год знаходзіўся пад іхным татальным кантролем. У іхныя рукі трапіў, безумоўна, і сабор галоўны. Затое яны заклалі пачаткі таго, што ў 1621 годзе стане універсітэтам. У разбуральнай 30-гадовай вайне Страсбург ацалеў. Яму пашчаслівілася ў ёй не ўдзельнічаць. Ён пацвердзіў статус свайго вольнага імперскага горада. І ўсе разбурэнні гэтай вайны прайшлі міма яго. У 1681 годзе кароль Францыі Людовік XIV далучыў Страсбург да сваёй дзяржавы. Так французы упершыню стала прыходзяць у гэты горад. У 1701 годзе тут пачынае дзейнічаць першая опера. Яна шмат разоў разбуралася, перабудоўвалася, дзейнічае і дагэтуль. Дарэчы, нешта мы забылі пра рэвалюцыйныя падзеі. Справа ў тым, што Клод Жозеф Руж де Ліль, кампазітар, які прыдумаў сучасны французскі дзяржаўны гімн Марсельезу, ён яго прыдумаў менавіта ў Страсбурзе, дзе на той момант знаходзіліся ягоныя вайскоўцы. Што мы бачым тут? Дом пабудаваны ў стылі фахверкавай архітэктуры, тыповай для Нямецчыны, для поўдня гэтага рэгіёна. Ён быў пабудаваны ў 1427 годзе, мае назву дома Камерцэля, але гэта толькі той Камерцэль, які ў 18 стагоддзі пачынае ім кіраваць. Дом мае надзвычай прыгожы гэткі разны фасад, які быў створаны ў сярэдзіне 16 стагоддзя. Зноў жа гэта прывітанне ўсім скептыкам, якія кажуць аб тым, што драўляная забудова гэта жах, яна згніе, яна недаўгавечная. Вось плошча, дарэчы, у самым гістарычным цэнтры горада з падземным паркінгам, плошча Иоганна Гутенберга. Дарэчы, у Страсбурга вельмі прыгожы для кожнага сапраўднага беларуса герб горада, бел-чырвона-белы. Звязана гэта з тым, што традыцыйныя колеры Эльзаса белы і чырвоны, а калі горад у сярэднявеччы здабыў незалежнасць, то яны гэта вось замацавалі і на гербе горада, дадаўшы туды дадатковую белую палоску. Ну а вось галоўная архітэктурная адметнасць Страсбурга — Страсбургскі сабор Нотр-Дам де Страсбург, храм, які будавалі з 1176 года по 1439, в перыяд з 1547 года до 1874 года. Ён быў самым высокім будынкам у свеце. Ягоная вышыня складае 142 метры. Выдатны прыклад готыкі, хоць храм будаваўся ў розныя часы рознымі архітэктарамі, але пэўнае стылёвае адзінства яны захавалі. Ён уражвае і сёння, ягоная вышыня проста зачароўвае.
cathédrales, le monde est entré dans un nouveau millénaire. L'homme a voulu monter vers les étoiles, écrire son histoire dans le verre ou dans la pierre. Паколькі горад досыць заможны, тут шмат турыстаў, то па гэтай прычыне шмат і розных жабракоў. Побач з саборам у нас знаходзіцца палац Роханаў. Гэта мясцовы арыстакратычны род. Некаторыя прадстаўнікі з яго былі епіскапамі. Гэтая сядзіба, гэты вялізны палац збудаваны быў у 1730-х гадах. Тут у нас маленькія дамбы пад мастом, сталічныя будынкі. Акрамя гэтых дамбаў на той частцы бачныя так званыя дамбы Вобана. Вобан гэта быў славуты ў 17 стагоддзі вайсковец французскі, сама ваенны інжынер. Ён збудаваў гэтыя дамбы ў Страсбурзе з вайсковай мэтай. Яна палягала ў тым, каб у выпадку вайны, калі ворагі прыйдуць з поўдня горада, затапіць усе гэтай мясціны. Гэтым, дарэчы, скарысталіся ў 1870-х гадах у франка-прускай вайне, затапілі поўдзень горада. А тут у нас пачынаюцца абарончыя вежы, якія існавалі тут каля моста. Тое, што калісь называлася крылатымі мастамі, там былі навесы над імі. Іх пачалі будаваць яшчэ ў сярэднявеччы, потым перабудоўвалі, і толькі ўжо ў 18 стагоддзі знеслі гэтыя самыя навесы на працягу ўсіх каналаў. А тут каналы паўсюль прарытыя, здаецца, 34 існавалі і існуюць дагэтуль вось гэтыя абарончыя вежы, якія выкарыстоўваліся таксама як вязніцы. Наогул гэты раён, мы туды зараз яшчэ пойдзем, называецца маленькай Францыяй. Вельмі рамантычная назва, але дадзеная яна была не з рамантычных пабуджэнняў ці там за адметнасці архітэктурныя, а проста таму, што на гэтай тэрыторыі напрыканцы сярэднявечча знаходзіўся шпіталь, дзе лячылі хворых на пранцы, на сіфіліс. І паколькі гэтая хвароба тады называлася французскай, немцы менавіта так і празвалі гэты раён. Ачмурэнна старое дрэва тут у нас знаходзіцца. Я не ведаю нават, што гэта за парода, калі хтосьці ведае. Ну, відаць, клён нейкі, да? Але ў ахопе яно проста вялізнае. Ну і зноў жа маглі б ужо даўно бахнуць тут нейкі асфальт, але яны выклалі ўсё брукаванкай розных тыпаў. Яна зроблена вельмі грунтоўна, выглядае проста прыгожа. Ну і вось у нас, уласна, каналы тут пайшлі. Іх 34 штукі. Вось той самы гістарычны раён маленькая Францыя. Вось ягоная архітэктура. Дамы, якія надвісаюць над каналамі. Каналы не надта доўгія, то бок тут літаральна 100-150 метраў. Всё добра ўпарадкавана. Зроблены розныя зоны адпачынку. Можна прыйсці сюды і з сям'ёй, з дзецьмі малымі. Ну, проста прыгажосць. У 1870-х годах адбылася разбуральная франка-пруская вайна, і пасля гэтага Страсбург трапіў зноў пад нямецкі кантроль. Немцы пачалі тут праводзіць германізацыю насельніцтва. Вельмі паспяховы, бо большасць людзей так былі паводле свайго этнічнага паходжання немцамі. Горад, дарэчы, моцна пацярпеў у тую вайну. Наогул Страсбург зазнаў таксама і самыя розныя разбурэнні. То бок тут не ўсё захавалася з таго, што было. Хоць так часам і падаецца. У 1939 годзе, пасля пачатка вайны,
З горада здолелі французы эвакуяваць усіх ягоных жыхароў, каля 120 000 чалавек. Дарэчы, эвакуявалі ўсіх габрэяў, тым самым выратаваўшы ім жыццё, бо зразумела, што ў нацысцкай Нямецчыне ім бы пагражала фізічнае знішчэнне. Немцы за часамі Другой сусветнай вайны знішчылі і сінагогу страсбургскую. У гэтым рэгіёне разгарнулася, зразумела, партызанка французская. Немцы вельмі жорстка тут з людзьмі абыходзіліся. Як я ўжо казаў, большасць насельніцтва была эвакуяваная, і, напрыклад, першыя 8 ці 10 месяцаў наогул, акрамя вайскоўцаў, у горадзе нікога не было. Пасля вайны горад пачаў зноў расці, пачалася ягоная ўжо сучасная дыпламатычная гісторыя. У 1949 годзе менавіта ён быў абраны для таго, каб тут размесціць Раду Еўропы з Еўрапейскім судом па правах чалавека. Таксама у 1952 годзе тут размесцілі Еўрапейскі парламент. Зрабілі гэта на знак прымірэння французскага і нямецкага народа, каб гэта было нейкім стымулам, знакам на будучыню. Дарэчы, калі казаць пра транспартную сістэму горада, то, як я казаў, гарадскія ўлады клапоцяцца аб усіх відах мабільнасці, развіваюць і роварны рух, садзейнічаюць таму, каб па горадзе было камфортна перасоўвацца і пешаходам, турыстам. Наогул увесь гістарычны цэнтр, вось гэты вялікі востраў з 1988 года з'яўляецца каштоўнасцю сусветнага ўзроўню. У грамадскім транспарце перавагаюць трамвай і аўтобус. Аўтобусы не надта зручныя. Трамваі ў гэтым плане звышкамфортныя, сучасныя, з выдатнымі табло, дзе ўсё зразумела, дзе вы знаходзіцеся, куды едзеце. Галоўная толькі асаблівасць гэтага трамваю ў тым, што ён не стары, ён быў збудаваны, здаецца, у 90-х толькі гадах. Як я ўжо адзначаў, у мяне да Страсбурга своеасаблівае стаўленне. Для мяне гэта нямецкі тыповы горад, які трохі закінулі французы. Ну, дадалі, канечне, у яго трошкі свайго шарму, але бачна, што гэта тыповая нямецкая архітэктура, тут паўсюль нямецкі дух. Ну, відаць, французы маглі б сказаць, што мы, канечне, вельмі вольны народ, мы любім хадзіць в кавярня, выпіць кубашак другі, чым наводзіць гэты орднунг. Але Страсбург наш, цяпер хоць камні з неба. У звязку з гэтым прыгадваецца тое, што галоўны рэдактар «Эха Масквы» Алексей Венедыктаў шмат разоў сцвярджаў, што адным з файных вырашэнняў крымскага крызісу было б тое, калі б ён дзейнічаў Крым, гэта тэрыторыя як Страсбург, да, горад без межаў, дзе маглі б усе жыць. З гэтым можна пагадзіцца, але і французы, і немцы зрабілі для гэтага вялікі крок в плане мірнага суіснавання, які пераадолець крымскім татарам, рускім, украінцам у Крыме будзе надзвычай складана у бліжэйшае дзесяцігоддзя, нават, можа, і бліжэйшае стагоддзя. Варта адзначыць і палітычную гісторыю гэтых мясцінаў, бо і калі французы прыходзілі ў гэтыя мясціны, яны пачыналі насаджваць сваю мову, сваю культуру. І немцы, калі вярталіся, напрыклад, пасля франка-прускай вайны, праводзілі вельмі хуткую германізацыю. Потым, пасля Першай сусветнай, зноў французы. Французы, напрыклад, падзялілі насельніцтва на 4 катэгорыі паводле этнічнага паходжання, і шмат каму з жыхароў Страсбурга, з этнічных немцаў, давялося пакінуць яго, это былі тысячы людзей пасля Першай сусветнай вайны. І французы наогул вельмі такую імперскую палітыку праводзяць у плане франканізацыі гэтых мясцінаў. У прыватнасці, эльзаскі дыялект выціскаўся паўсюль. Варта адзначыць, што Францыя падпісала, але не ратыфікавала еўрапейскую дамову аб рэгіянальных мовах, у межах якой, калі ў рэгіёне ёсць нейкая мова, яе трэба падтрымліваць, даваць магчымасць на ёй, напрыклад, атрымліваць адукацыю. Вось такія вось французы і імперцы. Таму, як і казаў, гэта вельмі складаны шлях, і праводзіць тут поўныя аналогіі з Крымам, з тым, што гэты варыянт быў бы магчымым для яго, ну, амаль нерэальна, на мой погляд, зараз. Калі неяк абагульняць уражанні ад Страсбурга, то мушу адзначыць, што гэта сапраўды вельмі прыгожы горад з файным гістарычным цэнтрам. Калі у вас будзе магчымасць, абавязкова наведайце яго. Лепш за ўсё гэта рабіць у пераднавагодні перыяд, калі тут дзейнічае той же самы кірмаш перад раством, і горад выглядае сапраўды чароўна. Пытанне, ці хацеў бы я, напрыклад, тут жыць, то мне складана даць станоўчы адказ. Не ведаю, нейкі у Страсбурга вельмі запаволены рытм жыцця. Магчыма, гэта выдатны горад для того, каб гадаваць тут сям'ю, але вось чыста для турыстычных патрэбаў можа хапіць і аднаго дня. Вось і ўсё. Што вам яшчэ можна паказаць? Хіба што начны Страсбург.
un dernier tour de piste avec la main au bout. Je t'ai attendu chantant